Каб выратоўваць жыцці, патрэбна прайсці доўгі шлях. Гэта Андрэй Табанько ўсвядоміў у 5 класе. Тады яшчэ юнаку ў рукі трапіла кніга аб гісторыі медыцыны. З гэтага моманту галоўная мэта будучага кіраўніка была адна – паступіць у медыцынскі. А гэта, як вядома, справа не з лёгкіх. Але цяжкасці загартоўваюць, таму і спецыялізацыю выбраў адну з самых складаных – хірургію. Тут влияет склад характера. Почему? Потому что все-таки в хірургіі можно одним разрезом спасти условно жизнь пациенту, поэтому хочется делать все быстро, четко, ну и главное приносить пользу и видеть результат своей работы сию минуту, поэтому, наверное, хирургия. Прынцыповасць, адказнасць і дакладнасць – галоўныя паказчыкі добрага кіраўніка. Пасада галоўнага ўрача для Андрэя Табанькова не новая. Да гэтага ён кіраваў Чачэрскай раённай бальніцай, пасля чаго 11-й Мінскай. Асноўны прынцып – это должен быць справедлівасць, чэснасць і любов к сваёй работе, к сваім падапечным. І тут ужо гаворка не пра ўласныя амбіцыі, а пра адказнасць за кожнага, хто пераступае парог бальніцы. Больш 10 гадоў стажу на кіруючых пасадах дазваляюць Андрэю Табанькову грунтоўна падысці да пастаўленых задач. У меня есть свои принципы, свои требования, вот, которые, конечно, я буду их реализовывать. Руководитель не должен быть всем хорош. Как я сказал, самое главное качество, наверное, это справедливость, честность и порядочность. То есть я буду все эти свои принципы жизненные пытаться в своей работе использовать. Я думаю, таким образом, надеюсь, что заслужу авторитет в коллективе. Понятно ли, этого нужно время. Калі вы сумленныя і служыце людзям, якія на вас працуюць, яны адкажуць вам тым жа. І гэта простая ісціна, якая ў свеце ўрачоў таксама працуе на вынік. Таццяна Пімнёнкава, Сергей Камкоў, Тэлерадыёкампанія «Гомель».